Доўга ж па дорожцы, доўга ж па сцяжынцы можна трапіць у музей. И, конечно, мы расскажем, и покажем, як экскурсии вести. Музей литературы наведаете вы, там верши прозы звучат тишины. Публицисты, сценаристы, життя любые артисты, у музей наш приезжай. У музей наш приезжай. Прывітанне ўсім беларусам і беларусачкам. Як толькі атрымала пісьмо, хутка села на цягнік і прыехала да вас у Красную Слабаду. А завуць мяне Яўгенія Плямбаум. Я паэтэса, а яшчэ я жонка Максіма Лужаніна. Максім шмат расказваў пра ваш прыгожы куточак. Тут ён заканчваў школу, адсюль ён паступаў у мінскі педагагічны тэхнікум, а зараз і мяне лёс закінуў у ваш куточак. Давайте разам са мной даведаемся пра жыццё і творчасць некаторых пісьменнікаў-землякоў, якія родам з Салігоршчыны. А гэта такія вёскі, як Прусы, Краснадворцы, Кулакі. Слухайце ды запамінайце, пра гэта цудоўнае месца не забывайце. Першы прыпынак. Жыло, жыве і жыць застанецца тут маё сэрца. А вы ведаеце, чаму сэрца майго мужа Максіма Лужаніна застанецца на Беларусі? Аб гэтым сведчыць яго верш са зборніка «Вярнуся ветрам». Калі паглыне мяне шлях няблізкі, у край курганаў і абеліскаў, адбіць навалам над родным домам, вярнуся громам, а звяну травы, асмягнуць вусны, дажджом вярнуся, калі нашчадка не будзе трэба, ні збройны выбух, ні вогонь хлеба, у час іх зорны, час запаведны, вярнуся ветры. А дзе где знойдзеш, слязу асушыш, а дзе прыгаслі, разьмуеш душай, нідзе не дзенуся з Беларусі, кім пажадаеш, тым і вярнуся. Жыло, жыве і жыць застанецца тут маёго сэрца. Максім Лужанін нарадзіўся 2 лістапада 1909 года ў вёсцы Прусы. Сапраўднае яго імя Александр Амросович Каратай. Максім Лужанін падараваў нам дзесяткі сваіх паэтычных зборнікаў, такія як «Шумелі бярозы», «Лявоніха», «Святой радзімы», «Паразмаўляй са мной зямля», «Вярнуся ветрам», «Росы на коласе». Это было в Беларуси, «Прага крыла» і іншае. Паспяховы Лужанін выступаў і ў жанры прозы, выдаўшы кнігі «Трое», «Наздагон за падводнікам», «Добры хлопец Дзік», «12 вечорных вогнішаў», «Рэпартаж з рубцом на сэрцы», «Сустрэчы» і іншае. 60-е годы мінулага стагоддзя ён быў галоўным рэдактарам кінастудыі «Беларусфільм». Именно тады былі зняты фільмы, якія вайшлі ў залаты фонд беларускага кінематографа. Гэта такія фільмы, як «Трэця ракета», «Пра Смогілкі», «Анюціна дарога», «Я Францыскарына», «Альпійская балада», «Сыны ідуць у бой», «Горад майстроў», «Паўлінка». А вось і кніга «Колас расказвае пра сябе», якая сведчыць аб тым, што Максім Лужанін – асабісты літаратурны сакратар Якуба Коласа. Кніга мае дароўны подпіс аўтара. Тут усё, што я пачуў ад нашага вялікага настаўніка. Шануйце, вучыце яго. Таксама ён мае ўзнагароду. Я ганаруся сваім мужам. А вы ведаеце, што я зараз трымаю ў руках? Так, гэта шахцёрская казка. А вы ведаеце, чаму яна? Бо Алексей Кулаковскі расказваў, як росы будаваўся горад Салігорск. Аб гэтым сведчаць яго нарысы. Салігорцы, зоркі салігорскія. Тут я жыву. Таксама ён мае званне ганаровага шахцёра і займаў пасаду дырэктара літаратурнага музея імя Янкі Купалы. А вось як расказаў пра працу шахцёраў паэт Салігоршчыны Ведар Гурыновіч. Я люблю аўтобус гэты ранні, я люблю шахцёрскі гэты люд. Толькі вось пры ўсім маім старэнні я не ўсё ў гаворках цямну тут. А шахцёраў зноў свае размовы, зноў праблем разбыўцаў связуй. Як сябе камбайн пакажа новы, што нядаўна з почты прывязлі. Ні хвіліны вы заспакаення, і вакол работы. Всё, бадай, а ці многа нашых угнаенняў. Індыя закупіць, ды Кітай. Трэці прыпынак. Жыццё праз прызму смешнага. А вы глядзелі фільм Анастасія Слуцкая? Калі не, то раю гэта зрабіць як мага хутчэй. Аўтар сцэнарыя да гэтага кінафільма Анатоль Андреевич Дзялендзік. У 9 гадоў маленькі Толік быў ад'ютантам партызанскага камандзіра
Василя Івановича Козлова, жив з ним в одной землянцы, виконував розные доручення. Самая знакомитая його п'єса «Виклім богам» ставилась у шматліких театрах Білорусі. А ось значки і марки, які були передадені у дар нашому музею. Колос ды Купала. Про гэтых паэтаў мы говорить не переставали. Мой родный путь, як ты мне милый, забыть тебе не маю силы. Не раз утомлена дорогой, життям весны моей убогой, к тебе у духа взлетаю, и там душой спочиваю. О, как бы я хотел спочатку дорогу життя по порядку пройти еще раз, озернуться, собрать с дорог камень тыя, что губят силы молодые. К весне к моей хотел вернуться. Тому усіх дзяцей, дарослых, наведаць музей гэты просім. Паэты, празаікі і сцэнарысты раскрыюць для вас жыццёвыя ісціны. А вось і надышоў мой час збірацца на цягнік. До новых сустрэч беларусам і беларусачкам.